Хто прыдумаў правілы беларускай мовы? Хто вырашыў, што гэта будзе дзеяслоў, а гэта прыметнік, і чаму мы ўсе сёння вучым беларускую мову так, як вучым? Мала хто ведае, але за гэтым стаіць адзін чалавек – Язэп Лёсік. Ён быў не проста прафесарам. У 1920-х ён напісаў школьную граматыку, фанетыку, марфалогію, сінтаксіс, першыя падручнікі, якія зрабілі беларускую мову сістэмнай. Лёсік быў не толькі мовазнаўцам. Ён узначальваў раду Беларускай Народнай Рэспублікі ў момант, калі ніхто не ведаў, ці выжыве Беларусь. Гэта быў чалавек, які умеў сказаць «краіна павінна быць», нават калі ўсё вакол кажа «яе быць не павінна». Язэп Лёсік – гэта сімвал пакалення, якое хацела бачыць Беларусь вольнай і адукаванай. Яго асудзілі да 5 гадоў гулага і забілі, але не змаглі выкрасліць з гісторыі, бо кожны раз, калі мы гаворым і вучым беларускую мову, мы карыстаемся правіламі, якія прыдумаў Язэп Лёсік.